Прывітанне, сябры! Гэта добры канал, праект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Сёння мы працягнем знаёміцца з мінуўшчынай Мінска. І я запрашаю вас крыху паблукаць па вулачках ракаўскага прадмесця. У нашыя дні гэта невялікі квартал, надзейна схаваны ад старонніх вачэй, бетоннай пачварай гандлёвага дома на Нямізе, а таксама навакольнымі шматпавярховымі дамамі. Між тым, гэтая частка горада мае вельмі пачэсны ўзрост і бярэ свой пачатак ажно з 11 стагоддзя. І сёння мы крыху паразмаўляем з вами пра планіроўку старажытнага Мінска, пра мінулае і сучаснасць ракаўскага прадмесця, пра гісторыю стварэння яго галоўнага архітэктурнага помніка, што дайшоў да нашых дзён, Петрапаўлаўскага сабора, пра тое, чаму менавіта ракаўскае прадмесце можна лічыць своеасаблівым помнікам беларускай рэлігійнай талерантнасці, а таксама пра яго нечаканую сувязь з мультфільмамі пра Чебурашку. Пра ўсё гэта ды не толькі пагаворым у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Як вядома, самыя першыя летапісныя звесткі пра наш горад датыруюцца 1067 годам, і звязаныя яны з не самымі прыемнымі падзеямі для жыхароў Менска. Яны сталі ахвярамі барацьбы паміж помацкім князем Усяславам Чарадзеем і кааліцыяй князёў на чале з уладаром Кіева і Заславам Яраславічам. У выніку яе першапачатковае менскае гарадзішча было захопленае і спаленае. Хутчэй за ўсё, яно знаходзілася на беразе рачункі Менка, то бок кіламетрах у 16 ад сучаснага цэнтра Мінска. Хаця існуюць і іншыя варыянты. Але галоўнае, што пасля горад аднавіўся. Праўда, крыху ў іншым месцы. Там, дзе рака Няміга падала ў раку Свіслач. Сёння пра Нямігу нам нагадвае назва вуліцы, назва станцыі метро, назва гандлёвага дому. Сама ж рака цячэ глыбока пад зямлёю, заціснутая між бетонных калектараў. Ды і ўвогуле, мясцовасць тут за без малага тысячагоддзя памянялася карэнным чынам. Раней на беразе Свіслачы ў раёне сучаснага палацу спорта узвышаўся пагорак, на якім знаходзілася менскае замчышча альбо дзядзінец. Умацаваны цэнтр горада, у якім жылі князь, яго дружына, духавенства ды баяры. Ну а вакол дзядзінца раскідаўся пасад, у якім жылі рамеснікі ды гандляры. Вось у другой палове 11 стагоддзя менскі пасад якраз такі знаходзіўся на тэрыторыі сучаснага ракаўскага прадмесця. На вялікі жаль, сёння ад тых часоў у ракаўскім прадмесці не засталося практычна нічога. Першапачаткова забудова горада была драўляная, за невялікім выключэннем, таму яго сапраўднай бядою сталі гарадскія пажары, якія неаднойчы руйнавалі цэнтр горада. У камяні забудоўваць горад пачалі ў 19 стагоддзі, адпаведна і большая частка архітэктурных помнікаў ракаўскага прадмесця адносяцца менавіта да гэтага перыяду. Хаця, канешне, існуюць гарадскія легенды пра падземныя хады мінулых стагоддзяў, якія праходзяць пад дамамі ракаўскага прадмесця. Усё, канешне, можа быць, але, на маю думку, у нашыя дні прайсці тымі шляхамі будзе вельмі праблематычна, бо яны будуць банальна заваленыя будаўнічым смеццем. Ну а што датычыцца 19 стагоддзя, то ракаўскае прадмесце было раёнам невялікіх крамаў ды майстэрняў. Таму не дзіўна, што вялікую частку яго жыхароў складалі яўрэі. І таму да нашага часу дайшло дастаткова багата іх культурных помнікаў, кшталту будынка былой сінагогі ці былой ешывы. Дарэчы, ракаўскае прадмесце атрымала нечаканае ўвасабленне ў культавых савецкіх мультфільмах. Менавіта тут нарадзіўся і вырас такі славуты мультыплікатар, як Леанід Шварцман, які стварыў такіх сімпатычных персанажаў, як Чебурашку, Кракадзіла Гену ды іх сяброў. Дарэчы, маэстра не так даўно адсвяткаваў свой 100-гадовы юбілей. Дык вось, у адным са сваіх інтэрв'ю ён прызнаваўся, што калі ён працаваў над мультфільмам пра Чебурашку, то міжволі прыгадваў ракаўскае прадмесце
прадмесце сваёй маладосці. І таму некаторыя з мясцовых дамоў ды дворыкаў у выніку перакачавалі і на стужку. Увогуле, раней ракаўскае прадмесце выглядала своеасаблівым сімвалам рэлігійнай талерантнасці і верацярпімасці, якія з даўніх часоў адзначалі беларускія землі. У межах аднаго адносна невялікага квартала выдатна суіснавалі і нікому не перашкаджалі праваслаўны сабор, каталіцкі касцёл кармелітаў, уніяцкая царква, дзве сінагогі, ешыва і нават мусульманская мячэць. Самым старажытным архітэктурным помнікам ракаўскага прадмесця з'яўляецца праваслаўны Петрапаўлаўскі сабор, які ўласна і знаходзіцца за маёю спіною. Ён быў заснаваны яшчэ ў пачатку 17 стагоддзя на сродкі мінскага праваслаўнага брацтва, якое падтрымаў славуты тагачасны палітычны дзеяч, апошні некаталіцкі сенатар Рэчы Паспалітай, уплывовы магнат Александр Агінскі. Зямлю ж пад пабудову сабора і манастыра дала княгіня Аўдоця Друцкая-Горская, якая, дарэчы, у сваім запавеце прызначыла апеку над праваслаўным саборам і манастыром сваім знаёмым пратэстанцкім магнатам Янушу Радзівілу, Яну Агінскаму і Марціну Валатковічу. У 17 стагоддзі Петрапаўлаўскі сабор выглядаў прыблізна гэтак жа сама, як і ў наш час. Ён быў пабудаваны ў стылі барока з некаторымі рэнесансавымі павевамі. Праўда, пасля паўстання Кастуся Каліноўскага з падачы віленскага генерал-губернатара Мураўёва, які на Беларусі атрымаў незайздросную мянушку вешальнік, сабор быў рэканструяваны ў стылі набліжаным да Яраслаўска-Суздальскага. Але ў 70-е гады 20-го стагоддзя падчас чарговай рэстаўрацыі яго аблічча было вернутае да арыгінальнага. Вось такая атрымалася ў нас вандроўка па самому старажытнаму кварталу горада Мінска, ракаўскаму прадмесцю. І мне застаецца толькі дадаць, што сёння разам з вамі быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вам спадабалася гэтае відэа, не забывайцеся паставіць лайк, а таксама падпісацца на наш канал. Ну і чакайце, канешне ж, новых цікавых вандровак па дарогах беларускай мінуўшчыны. Да наступнай сустрэчы!